ішоў 1265 год. Татары ўжо даўно здзейснілі свае першыя набегі на Беларусь. У Швецыі з'явіўся горад Стакгольм, а ў Пскове здарылася такая дзіўная падзея. Пскавічане, калі прачнуліся аднойчы раніцай, то на вуліцах заўважылі атрад, невялічкі такі атрад вершнікаў. І калі яны запыталі ў іхняга галоўнага, хто яны, адкуль яны, то ён ім толькі сказаў, што завуць яго князь Даўмонт і прыехалі на Пскоўшчыну з нальшчанскай зямлі, з горада Свіра. І больш князь аб гэтым нічога не казаў. Пскавічы зразумелі, што за маўклівасцю князя Даўмонта хаваецца нейкая таямніца. Аднак дапытвацца і распытваць у яго ніхто ні аб чым не стаў. Тым больш, што князь прыняў праваслаўе, разам з пскавічамі схадзіў некалькі разоў на бітву з ворагам, і пасля гэта ўсяго яны абралі Даўмонта сваім князем. І князь Даўмонт на працягу 30 гадоў верай і праўдай служыў пскоўскай зямлі. І вось я вырашыў даведацца ўсё ж аб таямніцы князя Даўмонта. І вось я тут, мястэчка Свір, Мядзельскі раён, Мінская вобласць. Прывітанне! The tree, all the morning birds that sing above still bring back memories of a girl who stood beside me when the rights I did were wrong, but she went back down. А вось і тое самае возера Свір. Утварылася яно, праўда, даўным-даўно, яшчэ калі наша ўся зямля была пакрыта ледніком. І кавулі гэты леднік пачаў соўвацца з нашай зямлі беларускай, то ён пасля сябе пакінуў вялізныя рвы, якія запаўняліся вадою, і ўтвараліся азёры. А ў 13 стагоддзі на берагах вось гэтага возера пасялілася адно з балтыйскіх плямён, Нальшчанскае, адсюль і ўтварэнне Нальшчанскага княства. Світі, світі, сермай середень, світі, світі, сермай середень, відені стальне стовадом сі, відені стальне стовадом сі. Рауді, рауді, о нас пусей, рауді, рауді, о нас пусей, ускареню зідам сі, ускареню зідам сі. Ну, сютяю та вам синю, ну, сютяю та вам синю, лай пордела сову заміла і спіяю. У перакладзе з балцкага слова «свір» азначае «глыбокае». А як перакладаецца нальшчаны, так і засталося таямніцаю. Затое дакладна вядома, якую тэрыторыю калісьці займала Нальшчанскае княства. З поўначы на поўдзень, ад сучаснага горада Дзвінска да горада Маладзечна, і з захаду на ўсход ад горада Пабраддзя да горада Глыбокае. І вось у сярэдзіне 13 стагоддзя нальшчанскім князем стаў той самы таямнічы князь Даўмонт.
на беразе возера, вось на гэтым старым гарадзішчы ён пабудаваў сабе драўляны замак. І ў гэты замак прывёз сабе жонку, якая, дарэчы, была роднай сястрою жонкі князя Міндоўга. І вось гэта сваяцтва давала Даўмонту такія прывілеі, таму што князь Міндоўг на той час аб'ядноўваў якраз землі вакол Наваградка, а нальшчанскіх земель князя Даўмонта ўсё ж такі не чапаў. Энцыклапедычная даведка. Міндоўг, заснавальнік і першы вялікі князь Вялікага княства Літоўска, год нараджэння 1195. Дзеля таго, каб захаваць цэласнасць краіны, у канцы 1250 году пайшоў на прамыя зносіны з Рымам і прыняў каталіцтва. Праз 2 гады каранаваўся ў Навагрудку каралеўскаю каронаю, дасланай рымскім папаю Інакенціем IV. У 1261 разарваў мір з Лівонскім ордэнам і адмовіўся ад каталіцтва. У канцы жыцця карыстаўся неабмежаванай уладай в Літве. 1262 годзе у Свір прыйшла вестка аб тым, што наваградскі князь Міндоўг аўдавеў. І вось вядома, што жонка Даўмонта паехала на пахаванне сваёй роднай сястры. Паехала і не вярнулася. Яе доўга шукалі, дзе ж яна дзелася, а пасля высветлілася, што Міндоўг гвалтам прымусіў яе стаць сваёю жонкай. Кажуць, што яна была нашмат прыгажэйшай і маладзейшай за сваю сястру. Вядома, што Даўмонт ніяк не мог дараваць гэта наваградскаму князю. І ён пачаў чакаць зручнага моманту, каб адпомсціць. І вось праз 2 гады такі зручны момант надарыўся, і Даўмонт забіў першага князя Вялікага княства Літоўскага Міндоўга. Пасля гэта пачаліся міжусобныя войны. Сын Міндоўга Войшлак пачаў помсціць за забойства бацькі, пачаў заваёўваць нальшчанскія землі, і Даўмонту нічога не заставалася, як разам са сваёю нешматлікай дружынаю уцячы ў Пскоў. Для сваёй новай радзімы Даўмонт зрабіў вельмі шмат. Недарэмна пасля яго смерці прылічылі яго да ліку святых. Ён змагаўся супраць крыжакоў, абнёс горад сцяною, Пскоўскі Крэмль і па сённяшні дзень завецца Даўмонтавым градам. І у Пскове ён другі раз пабраўся шлюбам. Яго абраніцай стала унучка Александра Неўскага, якая і нарадзіла яму сына Давыда. Давыд, хаця і нарадзіўся і вырас у Пскове, але увесь час марыў пабачыць таямнічую бацькаву радзіму. І вось аднойчы ён сабраўся і прыехаў сюды, на Беларусь. А прыехаўшы на Беларусь, тут і застаўся, але, праўда, не ў Свіры, а ў Гародні, і стаў знакамітым на ўсю Еўропу як славуты беларускі палкаводзец Давыд Гарадзенскі. Чаму Гарадзенскі? Таму што жыў у Гародні. Думаю, што калі б ён застаўся ў Свіры, то гэта палкаводца звалі Давыд Свірскі. Сермай середень, звіті, сермай середень, вітейний стальне стовадом сі, вітейний стальне стовадом сі, рауди, а нас блисей, рауди. Але былі ў Свіры і князі свірскія, якія, дарэчы, вельмі ганарыліся сваім паходжаннем. Яны казалі, наш род
самый старожитный род у Великим княстве Литовским, потому что мы берем свой початок аж от князя Даумонта. У Свірі князі свірскія на замкавай гары пабудавалі сабе вялізны палац. Але да нашых дзён гэты палац не захаваўся, але затое захаваліся рэшткі вось гэтага старажытнага вадзянога млына, які знаходзіцца побач са свірам. Ну, малі дачыненне да гэта млына свірскія ці не, гэта застаецца таямніцай. Князі свірскія панавалі свірам да 16 стагоддзя, а пасля прадалі радзівілам. У 19 стагоддзі яны зноў жа выкупілі сабе, але за пазыкі свірам прыйшлося аддаць у казну. Але патрыёты свірскія радзіму сваю пакідаць не захацелі і побач са свірам пабудавалі сабе вёсачку невялічкую, у якой і панавалі. Праўда, першы час яны яшчэ падавалі свае княскія паперы ў Маскву, каб ім пацвердзілі іх княскі тытул, але Масква адмовіла. Так яны і засталіся простаю, збяднелаю шляхтай. І сяляне часта з іх жартавалі, казалі: «О, шуміць Дуброва, князь едзе па дрова». Энцыклапедычная даведка. Свірскія, старадаўні княжацкі род на Беларусі і Літве, мелі герб ліс, альбо свірскі. У чырвоным полі двойчы перакрыжаваная страла наканечнікам уверх. Над шлемам княжацкая карона. Першыя пісьмовыя звесткі аб князях свірскіх тычацца першай паловы 15 стагоддзя. Валодалі шматлікімі і багатымі маёнткамі ў раёне возера Нарач. Займалі дзяржаўна-адміністратыўныя пасады ў ВКЛ. Аднымі з першых прызналі Ілжэдмітрыя I. Адзін з прадстаўнікоў роду свірскіх разам з Ілжэдмітрыем першым пайшоў у паход на Маскву і быў у яго войску ваяводам. Заняпад роду пачаўся у другой палове 16 стагоддзя. Вось гэтыя старажытныя валуны, я думаю, памятаеце яшчэ караля Рэчы Паспалітай і вялікага князя Великага княства Літоўска Стэфана Баторыя. Я думаю, можа і ён, вось так як я, падчас Лівонскай вайны сядзеў на валунах і думаў, дзе ж гэта мне правесці агляд сваіх войск, каб засталося гэта ўсё таямніцай, каб не даведаліся, не дай Бог, шпікі Івана Жахлівага. Падумаў Баторый і вырашыў зрабіць так. Вось ён узяў мапу, расклаў яе, заплюшчыў вочы і ткнуў у яе пальцам. Вось так. І патрапіў якраз у свір. Ён хутка даў загад войску збірацца ў свіры, сам спыніўся ў палацы князёў свірскіх і правёў агляд войск. І войскі пайшлі ў бітву. І я вам скажу, што, мусіць, гэтае месца стала для яго шчаслівым, таму што пасля бітвы Великае княства Літоўскае вярнула сабе такія гарады, як Полацк і Вялікія Лукі. Здавалася б, ну што агульнага ў караля Рэчы Паспалітай і беларускім драматургам Дунінам Марцінкевічам? Ну, адзін быў кароль, другі драматург, адзін жыў у 16 стагоддзі, другі у 19. Але вось аб'ядноўвае іх менавіта мястэчка Свір, бо тут Дунін Марцінкевіч хаваўся пасля паразы паўстання Кастуся Каліноўскага. Энцыклапедычная даведка. Вінцэнт Якуб Дунін Марцінкевіч, паэт, драматург, рэжысёр, спявак, артыст, музыка. Заснавальнік нацыянальнай драматургіі і тэатра. Нарадзіўся ў 1808 годзе ў Бабруйскім раёне у сям'і беднага шляхціча. Адукацыя. Бабруйская павятовая школа, Віленская калегія базылянаў, Петербургскі універсітэт. Месца працы. Служба ў канцылярыі Мінскай крымінальнай палаты,
служба ў мінскай рыма-каталіцкай кансісторыі, аўтар лібрэта шматлікіх аперэт, у тым ліку першай беларускай оперы «Сялянка», стваральнік першай беларускай тэатральнай трупы, аўтар шэрагу кніг, вершаў, аповедаў і раманаў, пісаў па-беларуску лацінкаю. Царскія ўлады пачалі шукаць Дуніна Марцінкевіча яшчэ ў 1863 годзе. Спачатку яны яго шукалі ў фальварку Люцынка, які належаў Дуніну Марцінкевічу. Пасля яны яго пачалі шукаць па сябрах, па знаёмых, але паэт быццам бы скрозь зямлю праваліўся. Дзе ў гэты час хаваўся Дунін Марцінкевіч? Улады не маглі зразумець, куды ж ён дзеўся. А Дунін Марцінкевіч тым часам хадзіў ад хутара да хутара, ад хаткі да хаткі і расказваў беларускім сялянам усю праўду. Высачылі Дуніна Марцінкевіча толькі ў 1864 годзе, калі ўжо частка паўстанцаў была асуджаных, а жыў Дунін Марцінкевіч якраз вось тут, у Свіры. Тут яго і злавілі, і пасадзілі за краты. І вось туды пачалі вызываць мясцовых сялян. Як бы, каб яны паказалі нешта на Дуніна Марцінкевіча. Яны ў іх пыталіся: скажыце, можа Дунін Марцінкевіч тут распаўсюджаў нейкія пракламацыі? А можа ён штосьці дрэннага казаў на ўлады? Але мясцовыя жыхары толькі паціскалі плячамі і казалі: не, што вы, нічога ён тут такога не рабіў. Мы з ім проста размаўлялі за жыццё. І вось з-за недахопу доказаў Марцінкевіча прыйшлося адпусціць. Так што і для Дуніна Марцінкевіча Свір аказаўся шчаслівым месцам. На ўскрайку Свіры, у баку ад пляца на самым беразе возера, стаіць невысокі драўляны зруб пад двухскатаю страхою. Па сваім знешнім выглядзе ён нагадвае звычайную сялянскую хату, але калі прыгледзецца ўважліва, на каньку страхі можна заўважыць невялічкія вежы з купаламі. Не ведаю, ці стала мястэчка Свір шчаслівым месцам для тых старавераў, якіх выслалі сюды напрыканца 19 стагоддзя, ці не, але жыла іх тут цэлая вуліца, і на той вуліцы яны пабудавалі сабе вось гэтую царкву, якая дзейнічае і па сённяшні дзень. Праўда, прыхаджанаў цяпер тут вельмі мала, а апошні бацюшка гэтай царквы памёр ва ўзросце 106 гадоў. У некаторых энцыклапедыях сказана, што свірскі мікалаеўскі касцёл быў пабудаваны на пачатку 20 стагоддзя. Але вось на самай справе у 1909 годзе касцёл толькі дабудавалі, бо той старажытны касцёл, які стаяў на гэтым месцы 17 стагоддзя, проста ўжо не мог умясціць у сабе усіх прыхаджан. Пасля перабудовы касцёл 17 стагоддзя стаў часткай новага касцёла, але абодва гэтыя касцёлы пабудаваны на старажытным месцы. На гэтым месцы у 15 стагоддзі стаяў драўляны касцёл, так што месца гэтае, панове, намоленае. Лёс свірскага касцёла незвычайны. Распавядаюць, што службы ў ім праводзіліся ажно да 60-х гадоў 20 стагоддзя, пакуль не памёр мясцовы ксёндз. Пасля гэтага на дзвярах касцёла павесілі замок. Ажно 20 год мясцовыя вернікі былі вымушаны хадзіць на службы ў суседнія мястэчкі, дзе, як гэта не дзіўна, храмы працягвалі працаваць. І вось у пачатку 80-х гадоў дзверы мікалаеўскага касцёла нарэшце адчыніліся. Праўда, не для вернікаў. Тут размясціўся цэх смаргонскага заводу оптыкі.
Kiedy ja uczył się w Warszawie w seminarium, w duchownym seminarium, tam tak samo byli kleryki, jak ja, pochodzili rodem z Białorusi. I jeden z nich szmat rozkazywał про Białoruś. I kiedy u mnie pojawiła się możliwość pojechać na praktyki na Białoruś, ja pojechał, a jak pierwszy raz pojechał, to już ostał się. Czy kiedy ja przyjechał, ja думал, że uwierzył kościół zrujnowany, zniszczony, i kiedy pierwszy raz zaszedł w kościół, mnie kazało, że to normalny, taki jak ja znаю z Polski. Kiedy ja думаю про свою хату, про свой дом, то я думаю про świr. I kiedy z moim mamą rozmawiają, tak samo говорю jej, że ja jedę do chaty, do świry. Znaczy, moja mara, ten kościół wyglądał tak, jak on wyglądał do tego, jak tu pojawiła się fabryka, zawód. I jeśli za niskолько ходов кто-нибудь zajdzie w kościół, jemu było ciężko powierzyć, że tu była fabryka, zawód. Вось гэтыя крыжы стаялі на даху касцёла. І калі было вырашана ў 80-х гадах з касцёла зрабіць фабрыку, то крыжы зацепілі трасамі і сцягнулі з даху. Але прайшоў час, касцёл вярнулі вернікам, а крыжы сталі такім своеасаблівым помнікам той эпосе. Прыйшоў я сюды, каб распазнаць тайну Даўмонта, а даведаўся яшчэ і шмат іншых таямніц. А раскажу вам яшчэ одну цікавую такую таямніцу. У Пскове ёсць таксама рэчка пад назвою Свір. Хто і як назваў гэту рэчку, невядома. Можа, нават сам князь Даўмонт. А ў сэнсе, якая розніца? Калі да Пскова дайду, даведаюся, абавязкова раскажу вам. Так что час отправляться у новое подорожье. До побачення!